Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Здавалася б, працэс вывучэння мовы і авалодання мовай – гэта працэс звыклы і традыцыйны. Тым не менш, для творчасці, для мастакоў пера мова – гэта вельмі важны аспект. Мова мастацкіх твораў уплывае на мову ўсіх стыляў, узбагачае слоўны запас і маўленне асобы, фарміруе менталітэт грамадства. Вось так кажа сённяшняя моя суразмоўца, кандыдат філалагічных навук, прафесор Алена Багамолова. Вітаю вас, Алена Михайловна. Вітаю вас. Алена Багамолова, мовазнаўца, пісьменніца. Нарадзілася ў вёсцы Лучазарная Сеннінскага раёна Віцебскай вобласці. У 1981 годзе скончыла Лучазарнінскую васьмігодку, а пасля вучылася ў Багушэўскай сярэдняй школе нумар 2. У 1983 годзе паступіла на філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта, а ў 1994 скончыла аспірантуру Беларускага дзяржаўнага педагагічнага універсітэта імя Максіма Танка. У 1995 годзе абараніла кандыдацкую дысертацыю, працавала ў Віцебскім дзяржаўным універсітэце імя Машэрава. Зараз з'яўляецца загадчыкам кафедры беларускай і замежнай філалогіі Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. Спіс яе друкаваных работ складае каля 200 крыніц, сярод якіх манаграфіі, вучэбна-метадычныя дапаможнікі, падручнікі. Актыўна удзельнічае у навуковых канферэнцыях. У 2008 годзе выдала паэтычную кнігу «Рэха сустрэчы» і з таго часу неаднойчы ўваходзіла ў рэдакцыйную калегію шматлікіх зборнікаў летавяднання «Букет», кіраўніком якога з'яўляецца. Вы нарадзіліся ў сям'і вадзіцеля і настаўніцы пачатковых класаў. І наколькі у сям'і моўная гэтая культура, моўная практыка, наколькі сачыла ваша мама, як выкладчыца, за тым, як правільна, як пісьменна вы размаўляеце? Я не ведаю, як так атрымалася, але ў сям'і у нас быў культ кнігі. Мама выпісывала самыя розныя газеты, часопісы, і ў нас у зале стаяў такі вялізны стол, больше за гэты ў разы 2, і на ім складваліся самыя розныя газеты, пачынаючы з «Піянер Беларусі», «Зорка», часопісы, «Юны натураліст». І ў сям'і чыталі ўсе. І, адпаведна, усе стараліся прыгожа і хораша гаварыць. Але, канешне, аўтарытэт мамы, ён быў значны, высокі, хаця, да, яна рабіла заўвагі, калі нешта не так, яна такая сур'ёзная была і застаецца сёння яшчэ такое, дзякуй Богу. І заўсёды так цікава, калі ўзнікалі нейкія пытанні да яе, яна мела мала часу. Сельскі настаўнік – гэта асаблівае жыццё. І ў яе, акрамя нас, былі яшчэ і чужыя дзеці, была гаспадарка, і было цяжка з усім гэтым спраўляцца, тым не менш мы ўсе чыталі. І калі ў нас узнікалі да мамы пытанні, яна заўсёды казала, што ідзіце чытайце. Скажыце, Алена Михайловна, наколькі, на ваш погляд, важна правільна і прыгожа гаварыць? Гаварыць у жыцці, гаварыць у прафесіі. Таму што сёння не сакрэт, калі людзі карыстаюцца жаргонам, а наколькі гэта важна, наколькі гэта прыемна, наколькі гэта разумна, прыгожа і так гаварыць так, як пішуць у кнігах. Мова – гэта душа чалавека. Як мова у кожнай нацыі свая мова, так у кожнага чалавека мова – гэта яго душа. І раней гаварылі, што цябе па адзенні сустракаюць, па розуме праводзяць. Цяпер я лічу, што гэта ўжо так аджыло, сустракаюць па мове і па мове праводзяць, таму што праз мову чалавек сябе прэзентуе, які ёсць насамрэч. Рыгор Барадулін, па-мойму, сказаў, што загавары, каб я цябе ўбачыў. І гэта вельмі важна, сапраўды. І праз мову чалавек можа і прафесійна сябе раскрыць. Вельмі важна, не важна, якая прафесія, наладзіць нейкія асабістыя стасункі. Мова – гэта люстра душы, і мова дазваляе нам прэзентаваць сябе. Вы ведаеце, я маю свой досвед з унукам. Ён шмат чытае, ён цікавы хлопец. Але такога «раскажы, пра што ты прачытаў».
раскажы, каб гэта прыгожа было. Вот я з ім, так сказаць, вот, займаюся такім чынам. Вось наколькі гэта важна з маленства зразумець, як можна пераказваць тое, што ты бачыў, як можна дзяліцца сваімі ўражаннямі, наколькі гэта з самых юных гадоў важна выхоўваць у дзяцей. Канешне, вось калі ўсё закладваецца, кажуць, што псіхолагі да 5 гадоў, і вельмі важна адчуваць, што цікава дзіцяці. І вось з гэтым зачапіць, і потым ужо далей развіваць гэта ў асобе. Так, канешне, пераказваць, раскажы, што ты ўбачыў, там, да, скажы сваю думку пра тое, што ты ўбачыў. І так будзе развівацца мова і мысленне, гэта ўсё разам. Мова, мысленне, паводзіны, гэта такі трыадзінны ланцужок культуры асобы ўвогуле ў цэлым. У людзей сустракаюцца шмат такіх паразітаў у мове. Гэта таксама, гэта самае, так сказаць, там, і гэтак далей. Як вот пазбавіцца такіх вот паразітаў моўных? Самому сябе кантраляваць, безумоўна. Тое, што чалавек начытаны, гэта адна рэч, але калі чалавек пачынае гаварыць, гэтыя паразіты, яны выскокваюць па розных прычынах. Можа, звычайна чалавек імі не карыстаецца, але вот нейкая сітуацыя, яны такія дапаможнікі са знакам мінус. Калі не хапае слова, так раз, і яны ўжо тут прыйшлі. Трэба сачыць за сваёй мовай. Можа, нават і субяседнікаў сваіх прасіць, каб нагадвалі. Такое таксама можна практыкаваць. І тады, безумоўна, будзем пазбаўляцца паціху ад гэтых слоў. Цытата ваша. У век тэхнічных інавацый адным з прыярытэтных напрамкаў у навучанні студэнцкай моладзі з'яўляецца эстэтычнае выхаванне, ажыццяўленне якога спрыяюць мастацкія творы. І вось як працяг гэтага фарміравання будучага спецыяліста сферы культуры беларускамоўнай камунікатыўнай кампетэнцыі, якая дазваляе выкарыстоўваць беларускую мову як сродак прафесійных і міжаасобасных зносін. Вот гэта адна задача кафедры, дзе вы працуеце. Дарэчы, у нас працуюць на радыё таксама выпускнікі універсітэта культуры. І, шчыра кажучы, ёсць праблемы вось у валоданні мовы, у асваенні вот нейкіх моўных пластоў. А гэта, канешне, для тых студэнтаў, у якіх вы выкладаеце, вельмі важна, бо чалавек, які працуе ў сферы культуры, павінен мовай валодаць бездакорна. Справа ўсё ў тым, што каб зацікавіць студэнта мовай, у нас прадмет па мове, вот адзін беларускай мовы прафесійнай лексікай, мы стварылі адзін у Беларусі дапаможнік такі іменно для спецыялістаў сферы культуры. А па-другое, прадмет ёсць невялікі спецкурс стылістыкай культуры беларускага маўлення. Вот. Мы, безумоўна, іх вучым, мы зацікаўліваем іх вобразным словам. Канешне, выкладчыкі кафедры вельмі стараюцца зацікавіць мастацкім творам, вось, і праз твор, праз мастацкае слова да культуры маўлення. Ну, вось у гэтай сувязі, наколькі важна, там, напрыклад, у вас сярод прафесій ёсць рэжысёр народных тэатраў, ёсць кіраўнікі, так сказаць, мастацкіх калектываў. Вот калі рэжысёр народнага тэатра ставіць п'есу на беларускай мове, а рэпетыцыі вядзецца не на беларускай мове, это арганічна ці не арганічна? Магчыма, але калі рэжысёр не валодае мовай, то ці варта, скажам, пераходзіць, шукаць нейкія словы беларускія, можна не данесці задачу для акцёра. Нічога такого тым не бачу, што ён можа карыстацца рускай мовай, да, але ён данясе за то ідэю да акцёра. Пэўна, яшчэ спрыяе гэтаму і удзел у літаратурным аб'яднанні, вашым літаратурным аб'яднанні «Букет». Гэта, ну, так сказаць, развівае эстэтычны складнік вось вашых студэнтаў. Даўно ўжо існуе гэта літаб'яднанне, каля 20 гадоў, вось, але гэта не ўсе дзеці, гэта вельмі спецыфічныя дзеці. Гэта тыя, якія могуць не толькі ставіць спектаклі, напісаць лібрэта, выключна танцуюць, выключна спяваюць яны. Акрамя таго, яшчэ і валодаюць вот вобразным мысленнем, вобразным словам. Канешне, «Букет» спрыяе раскрыццю вот гэтых іменно літаратурных здольнасцяў. Хаця вот некаторыя студэнты, ёсць харэографы, якія падчас пастаноўкі, яны ўжо аспірантуру, вот закончыла дзяўчына, падчас пастаноўкі сваіх харэаграфічных кампазіцый яна выкарыстоўвае там прачытанне вершаў. Гэта таксама вельмі цікава, калі ідзе ўзаемадзеянне розных відаў мастацтва. «Букет», вот ён усё ж такі перадусім накіраваны на літаратурную творчасць.
Ваша кніга вершаў рэха сустрэчы. Гэта ваше хобі ці ваше такое душэўнае пакліканне? Пакліканне ёсць і з паэзіі, і пакліканне ёсць з навукі. І некалі бацька Максіма Богдановича сказаў, што нельга капаць уздоўж ракі, трэба класці мост. І я, ведаючы нават гэта, ўсё роўна не кладу мост. І я і не ў паэзіі настолькі, наколькі б мусіць магла б, і не ў навуцы настолькі, наколькі б хацелася мне. Я ўсё яшчэ капаю ўздоўж ракі, я часам пішу вершы, але больш займаюся навукай. Это таксама творчасць, і яна для мяне вельмі важная, таму што даследаванне мовы мастацкага тэксту гэта шмат адкрыццяў самага рознага кшталту. Гэта і на ўзроўні мовы, і на ўзроўні вобразаў, сюжэтаў. Это адкрыццё асоб у літаратуры пэўных. І мне гэта вельмі падабаецца. Паэтычныя захапленні, каго вы любіце як паэтаў проста і як прадмет, скажам, вашых навуковых даследаванняў мастацкая мова літаратуры. Класічную літаратуру, там, што мама так выхоўвала нас, я люблю. Она сама шмат цытавала Пушкіна. Вось, я вырасла на творах Купрына, там, Тургенева, Лескова, Толстога. Але беларуская паэзія, пачынаючы дзесьці з 50-х гадоў мінулага стагоддзя і па сённяшні дзень, это вялікая крыніца майго натхнення і паэтычнага, і навуковага. Дарэчы, вось беларускія творцы, не толькі паэты, вось узбагацілі мову беларускую нейкімі новымі, скажам, моўнымі перлінамі. Напрыклад, слова свідравіна, якое не існавала, дубоўка, там яшчэ мілагучнасць, дубоўкі, светапогляд, коласа. Выключныя словы. Адлюстраванне. Так. І гэтыя словы ўвайшлі у склад літаратурнай мовы. У літаратурную мову. Так, узбагацілі. І таму, значыць, творцы, яшчэ паэты з'яўляюцца яшчэ і будаўнікамі мовы ў нейкім сэнсе, так? І на завяршэнне наша такая апытанка традыцыйная. Скажыце, калі ласка, вось як, на ваш погляд, можна асэнсаваць выраз «любіць сваё»? Любіць сваё – гэта значыць любіць тое, да чаго далучаецца, я ж мовазнаўца, займеннік сваё, сваю радзіму, сваю мову, сваю культуру, сваю сям'ю, сваіх сяброў і нават сваіх нядобразычліўцаў. Ну вот вы з пункту гледжання мовазнаўцы зрабілі упор на слова «сваё». Так. А вось якія, скажам, 3 месцы ў Беларусі, на ваш погляд, варта наведаць кожнаму? Наведаць трэба Віцебшчыну, гэта першае. Па-другое, трэба наведаць Жыровіцы, намоленае месца, святое, Брэст, Брэсцкую крэпасць. Абавязкова, таму што гэта і наша трагедыя, і наш гонар. Ну вось, калі б у вас была такая магчымасць, з кім бы вы хацелі сустрэцца і пагаварыць? Цікавае такое пытанне. Асоба гэта жывая ці ўжо у гісторыі? Гістарычная асоба. Тады з Максімам Богдановичем. Дзякуй. Ну і што вы чытаеце зараз? Я разумею, што вы чытаеце шмат. Ну вось, што б вы параілі проста пачытаць нашым тэлегледачам? Зараз я чытаю запасную падарожную кніжыцу Вітаўта Шаропкі, паколькі роднае слова часопіс да яго юбілею папрасіла падрыхтаваць артыкул. А параіла б я пачытаць, ведаеце, і раю чытаць студэнтам, і бяру для аналізу гэтыя тэксты, для філагічнага аналізу, для стылістычнага аналізу тэкста, творы Георгія Марчука, у прыватнасці каноны. І гэта важна. Вось. Ну і, канешне, паэзію Разанова, наватарскія жанры, але асабліва паэму Сланечніка. Дзякую вам за гэтую размову. А я нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшняй маёй госцяй была кандыдат філалагічных навук, загадчыца кафедры мовазнаўства Беларускага універсітэта культуры і мастацтваў Алена Багамолова.
Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся праз тыдзень.